Вітаю, мяне завуць Іван Клімчук. Я дасведчаны праграміст і больш за 15 год працую ў галіне інфармацыйных тэхналогій. Магчыма, вы мяне таксама ведаеце па праекту Тэхнабеларус, дзе я распавядаю пра тэхналогіі і праграмаванне па-беларуску. IT-каст навіны – гэта падкаст з аглядам апошніх падзей, які мне падаліся цікавымі ці адметнымі, а таксама мае каментары адносна агучаных тэм. Я планую рабіць выпускі кожны тыдзень, але магчымы і пропускі, калі цікавых навін не набярэцца на выпуск. Гэты падкаст толькі частка праекту Тэхнабеларус і адзін з некалькіх падкастаў, якія я раблю. Таму падпісвайцеся на іншыя старонкі ў сацыяльных сетках, каб своечасова атрымліваць сваю порцыю ведаў на беларускай мове. Не развітваемся і да новых сустрэч у сеткавай прасторы.